Кастрычніцкая рэвалюцыя самая радыкальная рэвалюцыя ў свеце за ўсю гісторыю чалавецтва. Ну, маўляў, я ж не магу памыляцца. Дзякуючы высілкам каманды Святланы Ціханоўскай удаецца трымаць беларускі парадак дня. Белорусы отстояли свое право иметь собственное государство 106 лет назад. Торжественная церемония возложения цветов к памятнику Владимиру Ленину состоялась на площади независимости в Минске. Гэтым святом 7 листопада, день Кастрычніцкай революции. Беларусь – одинная краина в свете, где это свято отзначается. Причем Кастрычніцкая революция отбылась увогуле ж не в Беларуси, а в іншай краіне, у Росіі. Тым не менш, Беларусь святкуе гэта свята, адзінае ў свеце. Тут, мне падаецца, вось мы маем такі парадокс, калі адзін чалавек 30 гадоў знаходзіцца пры ўладзе, і калі ў некую зусім іншую эпоху ён прыняў некае рашэнне, то цяпер, калі эпоха радыкальна памянялася, ўсё равно гэтае рашэнне ён адмяніць не можа. Ну, з-за таго, што, ну, маўляў, я ж не магу памыляцца. Калі я адзін раз прыняў, значит, яно павінна святкаваць. Рашэнне пра ўвядзенне свята Кастрычніцкай рэвалюцыі было прынята пасля ў сярэдзіне 90-х гадоў, калі ў 95-м годзе дакладна, калі ў Беларусі адбываўся рэферэндум па сцягу, гербу, мове. І ў краіне была вельмі моцная ностальгія па Савецкаму Саюзу. В прынцыпе, гэта ностальгія была на ўсёй постсавецкай прасторы. Але ў Беларусі гэта было асабліва важна, і на хвалі гэтай ностальгіі Лукашэнка фактычна перамог на прэзідэнцкіх выбарах, паабяцаўшы народу вернуць усё назад. Ну і потым ён спрабаваў гуляць у гэтую гульню, апеляваць да савецкага часу, ну і ўвядзенне зноў святкавання Кастрычніцкай рэвалюцыі якраз добра клалася на гэтую ідэю, гэтую ідэалогію. Ну і вось за гэты час шмат што памянялася ў свеце. Камуністы ў Расіі ўжо не кантралююць дзяржаўную думу. Увогуле, людзі сёння, новае пакаленне дрэнна разумее, што такое Кастрычніцкая рэвалюцыя. У гістарычнай памяці беларусаў няма такой даты. Хоць, здавалася б, пра гэта нагадваюць усе атрыбуты, якія існуюць на вуліцах беларускіх гарадоў, і помнікі Леніна, і назвы вуліцы ў гонар бальшавіцкіх рэвалюцыянераў там, і дзеячоў. Але гэтай даты ў гістарычнай памяці беларусаў няма. Памяць пра вялікую айчынную вайну ёсць, а вось пра Кастрычніцкую рэвалюцыю дакладна няма. І ўзнікла пытанне, і што за тым святам рабіць. І ўлады спрабуюць неяк выйсці з гэтай сітуацыі, але атрымоўваецца трохі няўклюдна. Идея октября и сегодня реальная альтернатива колониальной политике капитализма. Траектория движения, основанная на равноправии нации, уважении к культурам и традициям, маяк для стран, которые стремятся жить в мире и созидать, в отличие от дестабилизаторского западного пола. Причем парадокс же в том, что улады весь час во всех сущих пропагандистских трибунов твердят про то, что революция – это вогуле дренно, что революция – это зло, что все эти майданы, все эти площади приводят только до неких забурений и так далее. Улада сакральная, и тому все, кто спробует ладить революцию, это люди вельми дренные, это вороги. А тут Кастрычніцкая революция – самая радикальная революция в свете за всю историю человечества. А тым не менш, гэтую рэвалюцыю ўлады як бы памятаюць і не хочуць адмяняць гэтае свята. Ну і тлумачыць гэта вельмі дзіўна, маўляў, ну гэта ж была як бы ідэя сацыяльнай справядлівасці, сацыяльнай дзяржавы. Хаця ідэя сацыяльнай дзяржавы ўзнікла яшчэ раней у Еўропе,
пачатку на мяжы 19-20 стагоддзя, што гэта дала пачатак беларускай дзяржаўнасці. Ну, калі ўжо пра беларускую дзяржаўнасць, ну, нехай бы тады святкавалі дзень 1 студзеня 19 года створана была бы СССР. А, ну, але святкуюць усё ж такі кастрычніцкую рэвалюцыю. Ну, і Лукашэнка яшчэ кажа пра некія падарункі, якія нібыта добрая ўлада дарыць добраму народу свайму. Я приехал по этому случаю, чтобы нашему белорусскому народу преподнести этот великий дар. Это действительно так. Ну вот этим разом Лукашенко как бы подарил белорусам другий блок атомной электростанции. Хотя с первым блоком великие проблемы, незразумело, и она вырашая проблемы белорусской экономики, и створяя новые. Справа ў тым, што дзяржава ж уводзіць розныя аб'екты не з сваёй некай кішэні, якой у дзяржавы ў прынцыпе быць не можа. Дзяржаўны бюджэт – гэта грошы, якія сабраны з людзей, з фізічных суб'ектаў, з эканамічных суб'ектаў. І таму казаць, што вось мы вам падарылі, мы ўзялі ў вас грошы, а потым за гэтыя грошы мы вам падарунак далі. Ну, гэта вось такая трактоўка, скажам так, патерналісцкай дзяржавы, якая ну, з'яўляецца ўжо некім атавізмам сёння ў тым выглядзе, як яна існуе ў Беларусі. Ну і з іншага боку, калі некія аб'екты ўводзяцца, то чаму менавіта іх павінна ўводзіць да 7 кастрычніка, у іх свае некія графікі. Таму тут могуць быць некія прыпіскі, недаробкі, фарсіраванне, штурмаўшчына, як гэта было у савецкія часы. Таму ўсе гэтыя развагі пра падарункі, ну, яны проста выглядаюць як спроба неяк апраўдаць перад насельніцтвам вось тое, што ўсё яшчэ святкуюць гэтае дзіўнае свята. 20 дэпутатаў з розных краін Еўропы прыбылі ў Берлін. І гэтыя дэпутаты будуць працаваць у сваіх нацыянальных парламентах, каб вырашаць пытанні беларусаў у выгнанні, вырашаць пытанні санкцыяў, дапамогі незалежным медыям. Гэта нашы адвакаты ў кожнай еўрапейскай краіне. Дзякуючы высілкам каманды Святланы Ціханоўскай удаецца трымаць беларускі парадак дня у міжнародным парадку дня, скажам так, беларускую павестку. Беларускае пытанне, беларускую тэму ў міжнародным парадку дня. І гэтым тыднем адбыліся шэраг важных падзеяў. Вось у Берліне сабраліся прадстаўнікі дэпутацкіх груп парламентаў, якія маюць агульную назву «За дэмакратычную Беларусь». Групы знаходзяцца не толькі ў еўрапейскіх парламентах, але і паза Еўропай, там у грузінскім парламенце, у ЗША кангрэсе. І гэта сапраўды важна, бо гэта дазваляе праз гэтыя групы спрабаваць уплываць на рашэнні ўладаў гэтых краін адносна Беларусі, адносна падтрымкі беларускай дэмакратыі. І вось цяпер гэтыя групы сабраліся на форум і створаны такі альянс, які павінен каардынаваць дзеянні гэтых груп і спрабаваць вось беларускія пытанні, беларускую тэму трымаць увесь час на ўвазе. Гэта вельмі важна. Плюс да таго адбыліся дэбаты ў Бундэстагу Нямеччыны, была прынята адпаведная рэзалюцыя ў падтрымку беларускай дэмакратыі. Швецыя прызначыла адпаведнага амбасадара пры дэмакратычных сілах Беларусі. То бок дэмакратычнай супольнасці ўдаецца ў вельмі неспрыяльных умовах спрабаваць лабіраваць інтарэсы Беларусі найперш у заходніх краінах, у краінах захаду, і гэта важна.